Ой-ой-ой-ой-ой. Добрый вечер усім. Прабачце, сябры, не могу с вами погулять, бо вельмі заняты. Вы пытаетеся чым? Адказнай справай. Во! Калыханачны календар святаў складаю. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Топа, што робіш? Я не думаў, што гэта так складана. Топа, што складана і чаму ты не вітаеш? Цёма, салют, а я цябе і не заўважыў, бо спрабую сваю геніяльную ідэю здзейсніць. Давай, долучайся. А што трэба рабіць? Назвы святаў прыдумваць. А хіба можна нам святы прыдумваць? Іх жа да нас ужо прыдумалі. Правильно, придумали, але яшчэ не ўсе. Я паглядзеў у календары і столькі несвяточных дзён там убачыў. Таму і трэба хутченька іх заняць, пакуль іншыя не занялі. Топа, ты геній! Хто б сумняваўся? Вось, глядзі, што я напісаў. О, дзень варэння, дзень пячэння, дзень мармеладу, дзень шакаладу. І што ў гэтыя дні трэба рабіць? Як што? Святкаваць і падаруначкі адзін аднаму дарыць. Напрыклад, у дзень варэння усе толькі варэннем частуюцца і абменьваюцца салодкімі слоікамі. А ў дзень пячэння што? Адно пячэнне есці і дарыць толькі яго? Правильно ты все зразумеў, Тёма, ну як табе? Топа, а можна, каб святы не толькі салодкімі былі? Вядома, можна. Дзён без святаў яшчэ дастаткова ў нашым календары. Вось, напрыклад, сённяшні дзень. Прапануй, якое свята ты б жадаў сёння бачыць? Ну, я б сёння дзень казак зрабіў. Што? Казкі цэлы дзень чытаць? Можна і чытаць, але б я ў гэты дзень стаў бы тым героем, які мне болей за ўсё падабаецца ў казках. Значыць, кожны прыдумвае сабе касцюм казачнага персонажа і цэлы дзень у ім ходзіць? Я правильно зразумеў? Так, і паводзіць сябе як гэты герой. Уяўляеш, Топа, па вуліцах стануць хадзіць героі казак, у машынах, у метро ездзіць. Ой! Клас! І ў дзіцячых садках, і ў школах вучыцца будуць не проста дзеці, а розныя там прынцэсы, бураціны, лунцікі, чабурашкі. І наша планета Зямля у гэты дзень у планету казак ператворыцца. А ўсё дзякуючы нам, так? Значыць, сённяшні дзень абвяшчаем днём казак. І давай зараз жа уявім, як гэта можа быць. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядулечка Добрадзей. І са святам вас. Святом? А якое ж не свято? Нешта не памятаю. Сёння, дзядулечка, дзень казак. Толькі ён пакуль што ў калыханцы праходзіць, але зусім хутка міжнародным днём казак стане. Гэта хто так вырашыў? Мы. Ой, вось оно, як вельмі цікава. І нам падабаецца. А ці ёсць у вас любімы казачны персонаж? Тёма, ну як жа можа не быць любімага казачнага героя у галоўнага казачніка калыханкі? Дзякуй, Топачка, вядома, ёсць у мяне любімы казачны персонаж і не адзін, і гэта... Стоп! Чакайце, не кажыце. А пакажыце яго нам, мы самі здагадаемся. Паказаць? Ну што ж, добра, зараз паспрабую. Ой, цікава. Да вас прилетел лепшы ў свеце лятун, лепшы знаўца правых машын і лепшы будаўнік вежаў з котлет. А яшчэ вялікі выдумшчык і ласун. Прывітанне, Карлсон, які жыве на даху. Салют, мае сябры! Вось пролетаў міма, але нешта з маім маторчыкам зрабілася. Вот. Ці ёсць чым заправіцца? У сэнсе? Нешта не пазнаюць цябе, Топа. Як ласун ласуна не можа зразумець? А я сёння не Топа зусім. Ой, не Топа, а хто ж ты тады?
Зараз убачиш, Карлсон, хто я такий. О, а мы плюшками ласоваться будем, Тёма? А коли топа сёння у дзень казак не топа, дык я тады нічома. А хто ти? Хвіліночку, зараз здагадаєтеся. Ну ось як. Мене одного покинули і без плюшок. Вінгардіум Левіоса! Що? Вінгардіум Левіоса! Що ти робиш? Хочу, каб гэты куферак сам у паветра падняўся. Вінгардіум Левіоса! Не атрымаецца. Самы лепшы паднімальшчык куферкаў – это я. Бачу. Ага, і ў мяне атрымаецца. Не забывайце, усе вялікія чарадзеі ў свой час былі малымі. І калі ў іх атрымалася, дык атрымаецца і ў мяне. Дык ты Гаррі Поттер. Ну, вядома! О, а я Карсон, які жыве на даху. Прыемна пазнаёміцца. Мяу, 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 я шмат чаго мяу. Вядома, не ветрак я, але і не асёл. А мы цябе пазналі? Ты коту бота. Мяу, я квату бота. І маё імя стане А легендай. мы ў гэтым ніколечкі не сумняваемся. Ну і як вам, дзядуля Дабрадзей, наша прапанова такі дзень казак праводзіць? Ідэя цалкам падтрымліваецца. А яшчэ трэба кожны дзень якое-небудзь свята праводзіць. Мы над гэтым ужо працуем. І такі календар ужо амаль гатовы. Ой, вось фантазёры! Цікава будзе на яго паглядзець. Цярпенне ўзяў у свой час. А зараз глядзім мультфільм. Ага, куферак чароўны, калі ласка, пакажы нам мультыплікацыйную казку. Ну вось, а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час да сну рыхтавацца. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. І ў ложачкі бяжым. Дабранач усім. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.